Кіраўнік расійскай разведкі сустракаецца з Лукашэнкам, а кіраўнік французскай з яго сынам. КДБ затрымлівае палякаў, а кіраўнікі беларускіх прадпрыемстваў знікаюць і паміраюць. Прывітанне, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 4 красавіка. З'яўляюцца новыя відэа з выбухам у піцерскай кавярні, дзе ўзарвалі прапагандыста Уладлена Татарскага. Аказалася, што хтосьці з прысутных зняў непасрэдна сам момант выбуху. Пракрамлёўскія медыя ўжо адкрыта вінавацяць у тэракце Украіну і Дар'ю Трэпаву, якая перадала татарскаму статуэтку з выбухоўкай. А Путін узнагародзіў забітага прапагандыста ордэнам мужнасці пасмяротна. А ў Беларусі гомельскі настаўнік прымусіў сумаваць па-татарскаму сваіх школьнікаў. Знаёмцеся, Дмітрый Уклейка, настаўнік патрыятычнага выхавання, прыхільнік Лукашэнкі і ўсяго рускага. Пасля забойства татарскага Уклейка сабраў вучняў мясцовай школы нумар 59 і пацягнуў іх у рускі дом Гомеля фатаграфавацца з партрэтам прапагандыста, які заклікаў забіваць і рабаваць украінцаў. А ў школе, куды пазваніла выданне «Флагшток», не змаглі патлумачыць, чаму школьнікаў выкарыстоўваць у нейкіх незразумелых жалобных мерапрыемствах. У прыёмнай школы адказалі, што нічога не ведаюць пра акцыю Уклейкі. Адзіны чалавек, які валодае такой інфармацыяй, гэта намесніца дырэктара па ідэалагічнай і выхаваўчай працы Тацяна Халязнікава. Аднак яна, маўляў, у школе цяпер адсутнічае. Кіраўнік французскай разведкі прылятаў у Мінск за дзень да заявы Пуціна пра ядзерную зброю. Ён сустракаўся з сынам Лукашэнкі. Партал «Рэформбай» звярнуў увагу на публікацыю «Intelligence Online». Там гаворыцца, што 24 сакавіка з Парыжа ў Мінск прыбыў бізнес-джэт, на борце якога знаходзіўся кіраўнік галоўнага ўправлення знешняй бяспекі Міністэрства абароны Францыі Бернар Эмье. Беларускія ўлады толькі пасля напружаных перамоваў дапусцілі пасадку самалёта ў мінскім аэрапорце, бо баяліся занадта дэманстратыўнага прылёта прадстаўніка французскіх спецслужбаў наўпрост з Парыжа, сцвярджае выданне. Перамовы ў Мінску прайшлі ў паскораным фармаце. У іх удзельнічаў старэйшы сын Александра Лукашэнкі Віктар. Але перамовы, паводле выдання, прайшлі не так, як планавалася. І французская каманда пасля цяжкай размовы вярнулася тым жа вечарам у Парыж. На наступны дзень, 25 сакавіка, у эфіры тэлеканала «Расія-24» прэзідэнт Расіі Уладзімір Пуцін паведаміў, што ў ліпені адкрыюць сховішча тактычнай ядзернай зброі ў Беларусі. А сёння ў Мінск прыехаў Сяргей Нарышкін, кіраўнік знешняй разведкі Расіі. Яго прыняў Лукашэнка. Падзякаваў за дапамогу расійскай разведкі, як тэхнічную, так і інфармацыйную. Увогуле, іх сустрэча трошкі нагадвала пасядзелкі двух немаладых мужчын, якія саромеюцца ісці да псіхолага і таму ныюць пра свае праблемы адно аднаму. Бо спачатку Лукашенко паскардзіўся на адмарозкаў і тэрарыстаў. І у нас, і у вас появляются разного рода отморозки именно внутри общества, на которых делают ставку иностранные террористы. Их иначе не назовешь. Это не разведка и не контрразведка, это просто наши враги. А пасля сваім болем падзяліўся і Нарышкін. Маўляў, Захад падбівае Грузію вярнуць Абхазію і Паўднёвую Асетію, міжнародны суд выдаў ордэр на арышт Пуціна, ва ўкраіне канфлікт з праваслаўнай царквой. Карацей кажучы, усё не слава Богу. Зразумела, што іронія іроніяй, але прыезд Нарышкіна ў Мінск справа сур'ёзная і зусім не смешная. Нічога добрага гэта не абяцае. Але на выхадзе да прэсы Нарышкін выдаў такі поток свядомасці, што ўспрымаць гэта усур'ёз вельмі няпроста. Ацаніце самі. Получение контроля над западными территориями современной Украины, над так называемыми бывшими восточными крессами Польши, является такой вожделенной мечтой польских националистов. И это становится уже элементом национальной идеологии, поэтому от этой идеи польское руководство уже отказаться не может. Польское руководство считает, что условием для реализации этой идеи является крах украинской государственности в результате военного поражения.
А КДБ пахваліўся, што ў Беларусі затрымалі некалькі грамадзян Польшчы і краін Балтыі. Іван Церцель, старшыня ведомства, кажа: замежнікі затрыманыя пры ажыццяўленні актыўных аперацый па агентурнай сувязі. Таксама, па словах Церцеля, цытата, затрыманыя здраднікі, з якімі яны працавалі на нашай тэрыторыі. Акрамя таго, Церцель паведаміў, што затрыманыя дзясяткі грамадзян Украіны за спробы здзяйснення тэрактаў, разведвальна-падрыўную і шпіёнскую дзейнасць. Іншыя падрабязнасці пакуль невядомыя. Але што тычыцца затрыманых еўрапейцаў, то гэта можа быць своеасаблівым адказам на дзеянні польскіх спецслужбаў. Нядаўна ў Польшчы затрымалі больш за дзясятак чалавек, якіх абвінавацілі ў шпіянажы на карысць Расіі. Сярод іх было 3 беларусаў, якіх адразу пачала актыўна абараняць лукашэнкаўская прапаганда. Ганна Шаркунова выпусціла новую песню. На словы адваката і палітвязня Максіма Знака. Спявачка кажа: 2 гады таму ў садсетках я ўбачыла ліст Максіма Знака з турмы. Там ён прасіў каго-небудзь з музыкантаў скласці мелодыю на яго вершы. У тую ж хвіліну яна і загучала ў маёй галаве. І вось нарэшце Ганна запісала гэтую песню. Ва ўкраіне загінуў беларус Даніил Ляшук з пазыўным «Маджахет». Персона вельмі неадназначная. У 14 годзе ён прыехаў добраахвотнікам ва ўкраіну, уступіў у батальён «Торнадо», ваяваў на Донбасе. Дарэчы, пазыўны «Маджахет» ён узяў, бо быў мусульманінам. Праўда, пазней Генеральная пракуратура Украіны устанавіла, што байцы «Торнадо» у Луганскай вобласці выкрадалі людзей, гвалтавалі, забівалі, а таксама марадзёрствавалі. Роту расфармавалі, а 12 чалавек, у тым ліку і Ляшук, былі асуджаныя. У красавіку 17-га Ляшук быў асуджаны да 10 гадоў турмы, але выйшаў на волю датэрмінова ў 21-м. У сакавіку 22-го года, пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі, Даніил зноў трапіў на фронт. Апошнімі днямі біўся пад Бахмутам. Атрымаў цяжкае раненне, калі дастаўляў у сваё падраздзяленне захопленага ў палон расійскага вайскоўца. Гэта ўжо 20-ты беларус, які загінуў, ваюючы на ўкраінскім баку. Вы не паверыце, але на вайсковым прадпрыемстве «Агат» затрымалі другога запар-дырэктара. Мінулага, генерала Казакова, пасадзілі на 7 гадоў за хабар і пазбавілі званняў. Яго замяніў Мікалай Балігатаў, але праз 9 месяцаў проста на працоўным месцы затрымалі і яго. У чым вінаваціць дырэктара, пакуль інфармацыі няма. Нагадаем, «Агат» – гэта адно з цэнтральных прадпрыемстваў беларускай абаронкі, якое займаецца пераважна комплексамі кіравання агнём. Замовы паступаюць як ад беларускай арміі, так і ад іншых рэжымаў. Лукашенка патрабаваў ад новага дырэктара стварыць такую сістэму сувязі войскаў, якая не будзе глушыцца заходнімі сістэмамі. Бо праз тое, што ў расійскіх войскаў адсталай сістэмы сувязі, іх армія нясе вялізныя страты ва ўкраіне. Балігатаў у адказ сказаў, што неабходныя сістэмы ў «Агата» ўжо ёсць, і ён упэўнены ў тым, што кіраванне, жывучасць войскаў будзе забяспечана нашымі тэхнічнымі сродкамі. Ці ўдалося Балігатаву выканаць заданне начальніка да свайго затрымання, невядома. А ў прыёмнай прадпрыемства нашай Ніве сказалі, што звязаць з дырэктарам не могуць, і цяпер яго абавязкі выконвае іншы чалавек. Раптоўна памёр кіраўнік адной з найлепшых гаспадарак Зельвінскага раёна. Па адной з версій ён наклаў на сябе рукі. 45-гадовы кіраўнік сельгаскааператыва Сынкавічы Дмітрый Дзешка памёр у нядзелю. Вяскоўцы кажуць, што ля дома мужчыны бачылі міліцыю. Пра смерць аграрніка даведалася радыёрацыя. Па яе звестках ён скончыў жыццё самагубствам.
Прычыны невядомыя. Крыніцы, блізкія да сям'і дзежкі, пацвердзілі нашай Ніве, што мужчына памёр 2 красавіка. Але ўстрымаліся казаць, што з ім здарылася. Віруюць версіі пра праблемы на працы, што дзіўна. Бо гаспадарка Дмітрыя Дзежкі адна з найлепшых у Зеленскім раёне. І яшчэ летась Дзежка хваліўся ўраджаем. Яго гаспадарка за размахам правяла дажынкі, на якіх шмат работнікаў было адзначана за добрую працу. Па словах падначаленых Дмітрыя Дзежку працоўны калектыў непаказушна паважаў. Цяпер яны непакояцца пра тое, што будзе з гаспадаркай, бо паводле іх Дзежка ведаў, у якія дзверы грукаць. Анжаліка Борыс, кіраўніца Саюза палякаў, вызваленая з-пад хатняга арышту. Яе справу спынілі. Як даведаўся Белсат, Борыс разам з маці выклікалі ў Мінск. Там ёй уручылі дакумент аб спыненні справы ў сувязі з адсутнасцю складу злачынства. Таксама ёй паабяцалі вярнуць усе рэчы, забраныя падчас следства. Да таго Борыс год правяла за кратамі, а пасля год пад хатнім арыштам у матчынай вясковай хаце. Міністэрства замежных спраў Польшчы выступіла з заявай пасля вызвалення з-пад арышту Анжалікі Борыс. Ведамства заявіла, што вітае зняцце абвінавачванняў і спадзяецца, што гэта сігнал змены стаўлення ўладаў у Мінску да палякаў у Беларусі і гатоўнасці да канструктыўнага дыалогу па двухбаковых пытаннях. Але МЗС Польшчы дадае, што нязменна выступае за вызваленне журналіста Андрэя Пачобута і зняцце з яго ўсіх абвінавачванняў. Пасля шматгадзіннага паслання Лукашэнкі дзяржаўныя СМІ адсправаздачыліся, выклалі цэлую кучу фота, як працоўныя калектывы з захапленнем глядзяць тое самае пасланне. Але некаторыя пайшлі далей і прыдумалі новы жанр. І цяпер рэгіянальная прэса публікуе чарговыя справаздачы. Прадстаўнікі Белай Русі і БРСМ абмяркоўваюць пасланне Лукашэнкі, але ўжо надрукаванае ў газетах. Выглядае гэта, праўда, так жа камічна. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.